Я сказала б тым, што ў умовах, якія зараз існуюць у Беларусі, мы не бачым магчымасці стасункаў з афіцыйнымі дзяржаўнымі органамі, установамі. Але ж мы ўсёй душой падтрымліваем грамадскую супольнасць. Мы дапамагалі, дапамагаем і будзем дапамагаць тым, хто змагаецца за новую Беларусь. Таму што, на маю думку, патрыёт не той, хто ціха сядзіць і пагаджаецца з усім. Патрыёт той, у каго баліць душа за радзіму, за мову, за гісторыю, у каго баліць душа за тых, хто сядзіць за кратамі ні за што, проста так, таму што камусьці гэтага захацелася. І моя шчырая падзяка, у першую чаргу, Ніні Шыдлоўскай, якая зрабіла ўсё магчымае, нават за кошт свайго здароўя, каб гэці хлопцы і мужчыны выйшлі на свабоду. Для мяне тое, што гэтыя людзі, якія шлі пад справай Белы легіён, то, што яны зараз на свабодзе, яны таксама пад следствам, я ведаю, але ж яны на свабодзе, яны побач сваімі роднымі. Гэта самае галоўнае. Галоўная каштоўнасць – гэта жыццё. І нават адзін дзень жыцця чалавек не мусіць траціць на турму за кратамі. Гэта жыццё, і ніхто не можа яго адняць у яго. Вось.